Спыніць гандаль з Беларусю Расіі заклікае Верховная Рада Украіны. Яна адрасавала свой зварот да Польшчы, краінаў Балтыі і Фінляндыі. Гаворка вядзецца пра ўсе юрыдычныя аперацыі ў сферы гандлю і перамяшчэння тавараў. Паводле Верховнай Рады, нягледзячы на санкцыі, еўрапейскі звяз працягвае весці гандаль з Расіяй і Беларусю і тым самым эканамічна падтрымлівае рэжым абедзвюх краінаў. У той жа час сувязі беларускіх дэмакратычных сілаў з краінамі Балтыі, Польшчай і Украінай наадварот мацнеюць. У гэтым месяцы Святлана Ціхановская плануе наведаць з афіцыйным візітам Кіеў. Гэта стала магчымым пасля яе сустрэчы з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім у Вільні напрыканцы студзеня. Тым часам Святлана Ціхановская і прадстаўнікі яе офісу накіроўваюцца ў Рыгу, дзе ўжо заўтра іх чакае шэраг важных сустрэчаў у межах афіцыйнага візіту. Ну што ж, абмяркуем гэтыя навіны з Денісам Кучынскім, дарадцам Святланы Ціхановскай у пытаннях дыпламатыі. Вітаем вас, спадар Денис. Вечар добры. Прывітанне, добры вечар вам. Што ж, з'явілася сёння такая навіна пра прапанову забараніць гандаль шэрагу краінаў з Беларусю. Як офіс Святланы Ціхановскай ставіцца да гэтай прапановы? Мы заўсёды адвакавалі за тое, каб у пытанні ціску і санкцый сапраўды шукаць такія магчымасці, каб пазбавіць рэжым ад сродкаў фінансавання, таму што ад гандлю, ад таго, што рэжым мае таксама ад дапамогі Расіі ў вайне супраць Украіны. На гэтыя грошы пасля будуюцца турмы, працягваюцца рэпрэсіі. І вся рэпрэсіўная машына з гэтых сродкаў працуе. Таму мы заўсёды казалі пра тое, што важна сапраўды пазбаўляць такой магчымасці рэжым зарабляць грошы і пазбаўляць іх такога, у тым ліку праз такі санкцыйны ціск і праз ціск праз спыненне і транзіту тавараў і гандлю. Таму тут вельмі важна, каб у гэтай дыскусіі, як і заўсёды, як мы кажам, пытанні санкцый, каб яны былі падзяляліся паміж рэжымам і паміж людзьмі, каб тыя санкцыі, якія выкарыстоўваюцца, той ціск на гандаль, на тыя сродкі для Лукашэнкі, каб яны не закраналі людзей, каб у людзей працягвалася выдаваць візы, мабільнасць. І то бок тут у гэтым пытанні наогул ціску і санкцый мы заўсёды кажам пра такі разумны падыход і баланс. Але тут, безумоўна, тое, што кажа ўрад Украіны і парламент, сапраўды зараз існуюць і лазейкі, якія пастаянна трэба закрываць. Тут велізарную працу сапраўды робіць Белпол, які таксама будзе якраз і ў Рызе, і ў Таліне учора, і в Лондоне прайшлі кансультацыі таксама. У тым ліку па такіх пытаннях, як закрываць гэтыя лазейкі, і каб не рэжым у Менску лукашэнкаўскі, не Расія не абыходзілі санкцыі і не мелі дадатковыя сродкі для сваіх рэпрэсійных машын. Але, Денис, наколькі саме ты заклік, калі мы кажам пра Верховную Раду Украіны і ўлічваючы цяпер ролю і цесныя сувязі паміж афіцыйным Кіевам і дэмакратычнымі сіламі, вамі, наколькі гэты заклік, на вашу думку, нагу рэалізуемы, дасягальны? Фактычна, іх заклік сведчыць пра поўнае эмбарга гандлёвае Беларусі з боку суседзяў. Так, кладучы руку на сэрца, гэта не атрымалася зрабіць нават з Расіяй пасля поўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну. Дык наколькі гэта магчыма з Беларусю? Шансаў, як вам бачыцца? Мне здаецца, калі не спрабаваць, то тады нічога і не атрымаецца. То бок сапраўды тут адно з пытанняў, якое абмяркоўвала Святлана Ціхановская на білатэральнай сустрэчы з прэзідэнтам Зеленскім, акурат было пытанне ўзмацнення санкцыйнага ціску, ўзмацнення менавіта на рэжым Лукашэнкі. Як ведаем, прэзідэнт Зеленскі пасля ўвёў санкцыі супраць Лукашэнкі, і аб'яднаны пераходны кабінет таксама прапанаваў новыя прапановы для такого ціску. І тут сапраўды тут трэба працаваць, трэба большую адвакацыю мець. Я думаю, якраз такі з краінамі і Балты, і Польшы. Зразумела, што гэта не проста, але з гэтым трэба адвакаваць, працаваць, і будзем мы таксама заўтра абмяркоўваць на сустрэчу з прэзідэнтам Латвіі в міністэрстве, з міністркай замежных спраў, таму што тут трэба сапраўды шукаць такія магчымасці і шукаць розныя варыянты для того, каб не даваць рэжыму палёгку. Калі там это не поўны эмбарга, але калі ўсё адно будзе абмежаваны
як бы там пэўны і гандаль і там дадатковыя транзіт таксама трэцяй краіны. Вось тое, што мы размаўлялі якраз у Великабрытаніі, у іншых краінах, это пра тое, каб квоты ўводзіліся, да, для трэціх краін таксама. Таму што все адно санкцыі як бы знаходзяць, як абыходзіць, знаходзяць, як ствараць новыя кампаніі, з гэтых все лазейкі рабіць. Таму тут, я думаю, пытанне перадусім фокусу і пытанне вось этой такой інтэнцыі, да, гэта рабіць. І тут вельмі важна, конечно, што Украіна і украінскі парламент, і ад прэзідэнта вось мы гэта чуем таксама Зеленскага, што яны будуць займацца зараз таксама гэтым пытаннем больш пільна. Вось, таму я думаю, што это сапраўды кепская навіна для Лукашэнкі, а па выніках вынікі будзем глядзець, якія будуць. Зразумела, я згодны з вамі, што гэта непроста, але трэба над гэтым працаваць. Калі вы закранулі ўжо Латвію, давайте перайдзем да гэтай краіны. Ёсць цэлы шэраг праблемаў, пытанняў, з якімі сутыкаюцца беларусы ў гэтай краіне. Перадусім гэта выдачы візаў, гэта падаўжэнне відаў на жыхарства, гэта дазволы на працу. І ёсць такія яскравыя прыклады, што людзей нават звальнялі з працаў на так званых аб'ектах, звязаных з бяспекаю. Гэта датычыла людзей, якія, напрыклад, 20 гадоў таму працавалі на службе, звязанай з войскам і страцілі працу. Ці ёсць нейкі план у дэмакратычных сілах, як зрабіць дыверсіфікацыю гэтых людзей, падзяліць, можа быць, на белыя спісы тых, хто можа застацца ў краіне, працаваць, і хто не можа, хто з'яўляецца той патэнцыйнай пагрозай? Сапраўды сітуацыя вось з этой дыверсіфікацыі, асабліва ў Латвіі, адна з найбольш складаных. Вось і вось той прыклад, які вы сказалі пра там і бальніцу ў Даўгапілсе, і мы зараз таксама запытваем дадатковыя падрабязнасці. Фінальнае рашэнне яшчэ пакуль не прынятае, але это тое, што мы будзем заўтра абмяркоўваць і ў міністэрстве, і з прэзідэнтам таксама. Літаральна праз 15 хвілін пачнецца таксама сустрэча Святланы Ціханаўскай з беларускай дыяспорай, дзе мы зберем больш падрабязнасцяў па кожным кейсе. І тут мушу адзначыць таксама вельмі важную працу, якую робіць беларуская дыяспора ў Латвіі, у прыватнасці арганізацыя Суполка, якія дасылаюць заўсёды лісты ў мясцовыя дзяржаўныя структуры, арганізацыя Мара, якая працуе з беларускімі бежанцамі, арганізацыя Світанак, вось, якая прасоўвае беларускую культуру. Вот тут мы сапраўды, тут вельмі важна такой мець больш як бы разумны і лагічны падыход у гэтым размежаванні. І я думаю, адзін з аргументаў, які заўтра мы будзем выкарыстоўваць на сустрэчах, гэта менавіта аргумент Украіны прэзідэнта Зеленскага, які таксама зараз публічна ўжо неаднаразова падкрэслівае, што беларускі рэжым трэба і Лукашэнку трэба адрозніваць ад беларускага народу і ад беларусаў, які не падтрымліваюць эту вайну, каб гэтых абмежаванняў было меней, альбо каб іх наогул не было. З іншага боку, таксама мы мусім разумець, мусім быць адкрытымі, што і нашы краіны-суседзі, яны сутыкаюцца з пастаяннымі атакамі, гібриднымі атакамі з боку рэжыма, спробамі інфільтрацыі, спробамі таксама таго, каб іхнія спецслужбы, КГБ, КДБ і іншыя працавалі. Таму тут зноў-такі мы прапаноўваем і як бы дапамогу і у тым, каб выяўляць гэтых людзей, да, каб іх было меней, вось, але мы мусім таксама разумець вось эту як бы інтэнцыю з боку нашых суседзяў, менавіта ў пытаннях бяспекі, ў пытаннях таксама спробы ўмешальніцтва ў выбарчыя працэсы. У Латвіі таксама вось выбары ўжо восені будуць. Таму тут сапраўды трэба пашукаць нейкую формулу. Сапраўды гэта я падкрэслю, што гэта не проста, але мы будзем даводзіць зноў-такі да літоўскага ўрада, да літоўскага прэзідэнта важнасць таго, што беларусы не з'яўляюцца у сваёй большасці, у пераважнай большасці не з'яўляюцца пагрозай. Пагрозай з'яўляецца лукашэнкаўскі рэжым, так і ягоныя агенты і так далей. Тут будзем спрабаваць, так як кажуць, шукаць нейкую формулу, сапраўды, каб адрозніваць, рабіць нейкія выняткі. Тому што, напрыклад, там з нерухомасцю таксама ёсць праблема в Латвіі, але закон ужо прыняты, тут складана яго як бы аднавіць. Але знайсці нейкія вось выключэнні, выняткі, нейкую формулу гуманітарную таксама, вось это мы будзем спрабаваць дамагчыся. Денис, то давайте про гуманітарную формулу, якая, прынамсі, цяпер нейкім чынам такім-сякім, але працуе, звязаная з беларускімі палітвязнямі, з вызваленнямі іх. Мы ведаем, літоўскія медыі паведамляюць пра прыезд хуткі 18 сакавіка спецпасланніка Дональда Трампа па Беларусі Джона Кола, магчыма, там розныя спекуляцыі, што чарговая партыя палітвязняў ці што яшчэ будзе вызвалена. Пры гэтым вось пра гэтыя падыходы, пры гэтым і санкцыі ж і ў развяз, вы самі сказалі, што будуць толькі пагаршацца, звужацца і пагаршацца, так згушчацца вакол Беларусі.
з боку Еўропы вось такая сітуацыя, пры гэтым частка дэмакратычных сілаў. Ну, вот паводле нашых калег з Reform News, сёння там аналітычны артыкул спадара Ваўнікевіча з'явіўся, і ён сцвярджае, вынікае, што частка дэмакратычных сілаў, которая вось апошнім часам выступала актыўна за дыалог не толькі паміж ЗША і Менскам, але і паміж Еўропай і Менскам, еўразвязам, такім чынам зрабіла мядзведжу паслугу для беларускіх дэмакратычных сілаў, для беларускіх палітвязняў. Маўляў, праз гэта сам Менск паверыў у магчымасці дыалогу з Брусэлем, і таму гэтыя заявы апошнія фактычна вашага так візаві Максіма Рыжанкова, што чаму там Еўропа маўчыць, мы тут людзей вызваляем, а нічога не адбываецца. Ці вы згодныя з гэтым меркаваннем, што фактычна дэмакратычныя сілы, якія заклікалі да такога дыалогу, яны фактычна і прымарозілі гэты працэс вызвалення палітвязняў, тому што Менск паверыў, што з Еўропай можа пайсці таксама добра, і таму пакуль не выпускае і чакае, што Еўропа якую цану запрапануе за людзей. Я думаю, што тут трэба казаць пра тое, што рэжым у Менску, ён цудоўна ўсё ж такі разумее, які ў Еўропы ёсць патрабаванні, які ў Еўропы ёсць як бы заклікі. І яны, разумела, тычацца і выпускава і амністыі беларускіх палітвязняў, спынення рэпрэсій, але таксама больш глобальныя. Гэта спыненне міграцыйнага крызісу, спыненне гібридных атак, этих балёнаў, які в Літву так яны і паляцелі, калі вот это былі заклікі, каб справакаваць Літву на той жа дыалог. Рэжым не робіць зараз ніводнага крока насустрач Еўропе. Мы бачым, наадварот, толькі яшчэ большую эскаляцыю і ніводнага як бы кроку насустрач. І таму як бы Еўропа, як бы са сваімі прапановамі, рэжым іх ведае. Ён ведае, што для гэтага трэба зрабіць. І тут не трэба, зноў-такі, для Еўропы не патрэбна мець некага там асобнага, не ведаю, пасланніка ці яшчэ кагосьці. Калі рэжым будзе гатовы да нейкіх зменаў, я ўпэўнены, яны перададуць гэтыя прапановы праз, не ведаю, кіроўцу амбасады. Але тое, што мы бачым, это то, што рэжым хоча зноў-такі, так вось метафорай такой кажучы, ён хоча купіць дарагую машыну, нейкую Ламбаргіні за 2000 рублёў. Вось, па сутнасці, это тое, што спрабуе рэжым рабіць, абыходзіць іх вакол пальца, не мяняць сітуацыю ўнутры краіны, не змяняць падтрымку для Расіі, толькі яе павялічваць. І зараз як бы Еўропа гэта ведае, і зараз яшчэ больш таксама гэта назірае і бачыць, звяртаючы за тэму Украіны. І чаму вось такія стасункі таксама зараз палепшаюцца яшчэ болей паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі, асабіста прэзідэнткай Святланай Ціханаўскай і прэзідэнтам Зеленскім. Это што у тым ліку таму, што прэзідэнт Зеленскі Украіна бачыць, што Лукашенко робіць. Ягоная як бы дапамога толькі да Расіі павялічваецца. Вось, а то, што вы кажаце там пра аналітыка, вось, я тут згодна з тым, як Белпол таксама пра гэта казаў, што давайце глядзець на факты. А факты менавіта в тым, што павялічваецца эскалацыя, павялічваецца вось эта дапамога, павялічваецца ціск і гібридныя атакі на нашых суседзяў і на Польшу і на Літву. І гэта не тыя стасункі, не тыя варункі, у якіх як бы Еўропа пойдзе на нейкі як бы такі, не ведаю, дыалог, ці змену. І калі мы будзем вспамінаць таксама мінулыя вызваленні, 10 гадоў таму і раней, спачатку былі вызваленні, спачатку былі такія жэсты, пасля ўжо было пытанне там пра санкцыі і гэтак далей. Няма праблемы перадаць паведамленне, няма праблемы з этой камунікацыяй. У Менску працуюць амбасады, там ёсць шаржэ, там ёсць дыпламаты, якія камунікуюць, у тым ліку і з тым жа Рэжанковым, і з іншымі. Таму тут як бы задача рэжыма і ў Рэжанкова, і ў іншых, это сапраўды як так зрабіць, як так падмануць усіх, каб нічога не змяніць. І зноў-такі, вось в супермаркетах вось гэтыя дзверы, адзін чалавек выйшаў, двух пасадзілі. То бок лічба па палітвязнях там практычна амаль не мяняецца, па колькасці. Вось у гэтым як бы задача, якая стаіць, якую Лукашенко, я думаю, паставіў сваім і Рэжанкову і іншым, як проста всіх абвесці вакол пальца, нічога не змяніць і зноў выйсці сухім з вады. І быць вось ва ўсей гісторыі такім, ведаеце, напалову вінаватым і па вайне, і па іншым. Это ж не я, это інша. Але не можна, ведаць, нельга быць напалову, як нельга быць напалову цяжарным, вось там цяжарнай, то так же нельга быць напалову. Так, тут пытанне адказнасці. Але ці за 30 год кіравання на агул гэтая палітычная адказнасць мы бачылі калісьці